госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Хвала Христу, паважаныя радыёслухачы. Госці ў студыі, як я і абяцала, у нас працягваюцца паэтычныя вечарыны, можна так сказаць. І сёння ў нас у гасцях Яна Ўладыка і ўжо па традыцыі Оксана Ючкавіч. Я не ведаю, як Оксана, ты тебе так прадставіць, што ты прыводзіш сюды, ці так. Я прапаную пачаць усё ж такі з цябе. Можна на ты, так? Так. Вось, каб ты яшчэ раз расказала вось усю сваю грандыёзнасць сваю задумы, што ты задумала, што для чаго, вось раскажы яшчэ раз. Той раз расказвала, і яшчэ, думаю, будзе зусім не лішне. Добрый вечар, хвала Христу. Вельмі радая вітаць. Я сапраўды тут не проста ішла, а бегла у гэты гарачы летні дзень. Крыху распавесці пра задуму. Ну, найперш, такая задума ўзнікла тады, калі я ў снежні 2018 года прыйшла працаваць у аддзел паэзіі часопіса «Маладосць». Сутыкнулася з тым, што дасылаюць аўтары вельмі хорошыя вершы, і многія гэтыя вершы, яны, скажем так, не з'яўляюцца рэлігійнымі, але іх дакладна можна аднесці да духоўнай паэзіі. Вось так некалькі месяцаў мы працавалі, і так атрымалася, што я падумала, што вершы не ўсе дастаткова чытаць. Так, кожны верш трэба чытаць, але зусім па-іншаму, калі яшчэ і сам аўтар яго прачытае, і ты ўспрымеш гэты верш праз непасрэдны голас аўтара, праз яго інтанацыі, гэта яшчэ больш дакладна тое, што ён хацеў выказаць. І раз у нас на прасторах інтэрнэту дзейнічае радыё Марыя ў беларускай версіі, я падумала, што было б вельмі добра гэта скарыстаць, пры тым, што сапраўды адбылося так, што запрасілі, і таму я вельмі цешуся, што зараз мы можам запрашаць розных цікавых аўтараў, пры тым, што адзначу, што гэтыя аўтары, яны з'яўляюцца прадстаўнікамі розных канфесій хрысціянскіх. Не ведаю, магчыма, калі-небудзь будзе і не хрысціянскі аўтар, але з духоўнай паэзіяй. Вось, гэта звычайна грэка-каталікі, праваслаўныя. Вось, сапраўды спадзяюся, што калі-небудзь у гэтую студыю прыйдзе прадстаўнік нават не хрысціянін. І Аксана яшчэ мне расказала той раз, што ў яе быў такі асабісты вопыт, калі яна пачула паэзію на хвалях радыё Марыя. Так, вось, калі можаш, раскажы яшчэ пра гэта. Так, гэта якраз толькі пачалося вяшчанне на радыё Марыі, і, напэўна, я была на кухні, і тады так здараецца, што это той адзіны момант, калі я не працую непасрэдна з людзьмі, таму я заўсёды ўключаю радыё Марыя са свайго тэлефону, і вось там быў начытаны верш спадарыні Крыстыны Лялько, называецца ён «Адвячоркі». Вось, я яго потым пераслухоўвала некалькі разоў, і я падумала, божа, як гэта прыгожа. Вось, таму гэта мяне вельмі натхніла, і, канешне, з'явілася такая думка, а вось бы пабольш аўтараў, саміх аўтараў магло гэта начытаць, а мы вось там, гатуючы на кухні, альбо як многія там мамы, люляючы дзіця, маглі нешта такое слухаць. Прытым, жывы аўтар, голас, гэта вельмі каштоўна. Сёння у нас яшчэ і выява. Можаце паглядзець на аўтар. Я нагадаю, што гэта прамы эфір. Можаце, калі ёсць, пісаць пытанні і на Ютубе, і таксама тэлефанаваць нам. Зачытаю ўсё ж такі тэлефоны, я раблю гэта некалькі разоў на дзень. Ну, ўсё ж такі, калі раптам яшчэ хто не ведае, Вилком і таксама Вайбер можна пісаць пытанне 8044 513 73 97, МТС 8033 673 09 73 і два гарадскія нумары 8017 399 17 21 і 8017 364 69 64. Тэлефануйце нам, пытайцеся. А суразмоўца наш сёння Яна Ўладыка. І першае пытанне, ці гэта сапраўднае прозвішча, ці гэта псеўданім? Што гэта? Вітаю ўсіх слухачоў. Это насамрэч маё сапраўднае імя, і все жыццё это у мяне праблема, што я саромеюся свайго імя, таму што я яшчэ па пашпарту не проста Яна, а яшчэ і Анна, і таму гэта такі замес у паліклініцы, это заўсёды такі пытанне ўзнікае. Ну да, пытанне, да, што гэта за імя такое. І на працы паўсюль, але
насамрэч я ганаруся, доўгі час саромілася, але цяпер ганаруся сваім імем, таму што я даведалася вось, што прозвішча маё яно ад сям'і ўладыкаў з Маладзечаншчыны, которые ў міжваенныя часы, калі Беларусь была, заходняя Беларусь, это была частка заходняй Беларусі пад Польшчай, яны былі такімі у сваім рэгіёне выбітнымі дзеячамі руху евангельскага хрысціянскага. І для мяне я даведалася пра гэта літаральна гэтай зімою. Дагэтуль у нас не было асабліва кантактаў з этой часткай сям'і, і я знаходзіла сшыткі з такімі са спробамі такіх наіўных, але духоўных вершаў прадзеда, і я адчуваю такі гонар за тое, што я на маёй сям'і вось ёсць і такая традыцыя, што хаця сама я праваслаўная і в прынцыпе збольшага вырасла ў праваслаўнай традыцыі, хаця мы заўсёды шанавалі, паважалі ўсе канфесіі. У нас у сям'і ніколі не было такога там сказаць, наадварот, мы лічылі без справы гонару абараняць такое верацярпімасць, такія адносіны. Неяк так. І зручна, правда? Цяпер не трэба нічога прыдумляць. Яна, вось з папярэднім госцем нашым у нас узнікла непаразуменне наконт вось гэтага вызначэння духоўная паэзія. Ён сказаў, што нельга выдзяляць вось так. Уся паэзія, яна духоўная. Вось ці згодна ты з гэтым, ці ў цябе ёсць нейкае меркаванне? Менавіта, што толькі тыя, хто пішуць там на рэлігійную тэму, выдзяляюцца так. Вот што на гэты конт думаеш? Я б, напэўна, схадзілася з папярэднім госцем, таму што сапраўды это насамрэч складанае пытанне. У адносінах это пытанне такое, сказала, экзістэнцыйнае крышачку, пра адносіны да жыцця. Наогул, ці мусім мы жыццё сваё падзяляць, што там у царкву іду, тут я духоўны чалавек, выходжу з царквы, тут я свецкі чалавек. Патрэбная некаторая цэласнасць успрыняцця сябе, і калі ўжо так здарылася, што пішаш вершы, ты не можаш там тут пісаць духоўную, а тут пісаць недухоўную. Ты мусіш быць самім сабой, і калі ты ўжо на сувязі з Богам, калі ты ў яго верыш, ты мусіш быць заўсёды з ім на сувязі. І можна ўспрымаць як такую эўхарыстыю, як такое прычасце Богу, не толькі менавіта вось прычасце і эўхарыстыю там у царкве, у касцёле, а можна прымаць як такое прычасце з Богам любое дзеянне, ўсё, што ты робіш у сваім жыцці. Можна піць гарбату і быць удзячным Богу за тое, што ён табе яе даў. Можна жыць, можна дыхаць проста, можна проста расплюшчыць вочы раніцай, зразумець, што гэты дзень табе дадзены як дарунак. І, в прынцыпе, паэзія, што б з табой не здаралася, а асабліва паэзія, таму што гэта ўвогуле для мяне такая рэч крышачку містычная сама па сабе, таму што я сябе, напрыклад, такой строга паэткай не лічу. Мне вершы ныне, як заўсёды, атрымліваюцца выпадкова, і, канешне, я крышачку я не магу сказаць, што яны мне так прыходзяць у галаву, і я іх запісваю адразу. Бывае там нейкі радок, да яго там вяртаешся, пішаш, але ўсё роўна такое адчуванне стыхіі, плыні, у которую ты ўваходзіш. І здаецца, што ўсё роўна гэта аднекуль прыходзіць, праз цябе нешта прамаўляе, ці не магу сябе назваць пасіўным такім інструментам у руках Бога, калі я пішу вершы, але не без гэтага. Такая дзейная пасіўнасць. І калі вось пішаш вершы, тыя словы прысуюцца ў нешта такое чароўнае, нейкую прыгажосць, которая можа быць абсолютно мінімалістычнай, вось адчуваеш, што это все роўна прасякнута вось такім пачуццём удзячнасці, любові, я не ведаю. Таму я не магу сказаць, мне здаецца, што і калі ты сам перажываеш такі вопыт, то пачынаеш чытаць іншых аўтараў, і ты разумееш, што ты ўжо ніводнага аўтара не можаш назваць там свецкім. Ты разумееш, што ўсё роўна гэта нешта, што было яму дадзена Богам.
Може бути, тут мається на увазі по криніці натхнення, ось коли натхняє Слово Божие, так? Ці ось, Ну, так. Може бути, тому тоді виділяється особною такою. Ну так, это, калі казаць так пра крыніцу натхнення, то так, але канешне можна вылучаць там, калі складаюцца зборнікі там тэматычна, там это там пра радзіму, гэта пра Бога, але па шчырасці вось калі усе кажуць, што калі там некага любіш ці кахаеш, то саромешся называць імя, і калі там пра Бога гаварыць, то лепей чым меней ты згадваеш нейкія рэчы, прагаворваеш напрамую, напэўна, часам так і лепш, на мой погляд. І мне здаецца, што найлепшыя вершы духоўныя, у якіх не паўтараецца, ступень духоўнасці верша не вымяраецца тым, як часта ў ім згадваецца Бог, там, Дзева Марыя, нейкія рэаліі. А чым вымяраецца тады? Ну, напэўна, калі вось сказаць пра хрысціянства і пра адчуванне, на мой погляд, канешне, напэўна, крышачку суб'ектыўны, чым увогуле вымяраецца хрысціянства і духоўнасць чалавека. Калі мы кажам, што паэзія — гэта частка існавання быцця чалавека, то і духоўнасць чалавека і духоўнасць паэзіі — это, напэўна, ступень удзячнасці і ступень любові, напэўна. І калі ты удзячны, калі ты любіш, ты ўжо не можаш зрабіць нічога благога. Это ўжо апрыёры будзе верш без здзеку, без кпіну, без агрэсіі, без усяго таго, што можа нам падацца там не проста свецкім, а і антыдухоўным, антырэлігійным. Пэўна, праблема духоўнасці і недухоўнасці ў тым, каб это не стала... ты можаш не гаварыць напрамую пра Бога, але ты не мусіш нешта супраць яго, ты не мусіш здраджваць яму, у гэтым сэнсе. І што, вас зусім ніколі не хочацца напісаць якую-нибудь сатыру ці што-нибудь такое з'едлівае, здзеклівае? Ніколі? Не, было ў мяне і такое ёсць. У Фейсбуку проста ў пастах гэта сатыра, это часта. Ага, але вы не адносіце да духоўнай паэзіі? Не, чаму адношу? Сатыра рэлігійная, як сказаць, это заўсёды вот это такі вельмі тонкі момант, калі кранаюцца... Видите, это як сатыра на дзяржаўных дзеячоў, напрыклад, там лічыць усё тое, што накіравана крытыку там ураду, ці лічыць это апазіцыйным, ці лічыць крытыку царквы, касцёлу, ці лічыць это антыдухоўнымі. Некаторыя людзі адразу абураюцца, таму што ім падабаецца абурацца. Але, в прынцыпе, кажуць, што немагчыма вось такой папулярны цяпер выраз абраза рэлігійных пачуццяў. Мне здаецца, што насамрэч я ўжо па сабе адчула, што гэта іх немагчыма абразіць, калі ты ўпэўнена ў гэтым, калі ты адэкватна ўспрымаеш і крытычна ставішся, выпрабоўваеш. Это карысна выпрабоўваць тое, што ты прымаеш як зададзенае і абсалютна ўпэўнены, неабходна ставіць пытанні. Вось цікава, я таксама доўгі час лічыла, што абразіць мяне, вось, напрыклад, рэлігійна немагчыма. Вось да моманту з курапатамі, мабыць. Так, але гэта я не магу назваць, што это была крытыка ці сатыра з боку. Але абраза, так? Так, это хутчэй... я не ведаю, ці зачыніць радыё, калі мы скажам все тое, што мы насамрэч думаем пра... Мы заўсёды гаворым пра падзеі. То, што мы думаем насамрэч. Ладно, так, у нас не пра гэта, так? Проста перадача. Не будзем пераводзіць это. Перавядзем на вас. Пытанне тады такое, што асабіста вас натхняе? Это складанае пытанне. Вельмі складанае пытанне. А хто казаў, што будзе лёгка? Напрыклад, гэта штосьці побытавае, ці вось як, ці гэта трошачкі ў кухню паэтычную, вот як гэта адбываецца? Вось я ўжо сказала, што гэта цяжка, таму што это крышачку, я не адчуваю сябе такой прафесійнай паэткай, ці увогуле не люблю сябе называць паэткай, хаця мяне называюць, калі там запрашаюць некуды. Неяк жа трэба прадставіць, а то хто гэты чалавек. Але, як атрымліваюцца вершы? З чаго? Гляджу. Вось ёсць у мяне верш пра лес, і я памятаю канкрэтна, адзін быў момант, пайшла з маці ў лес і прыслухоўваюся да сваіх пачуццяў, і хочацца неяк это скласці ў словы. Бывае проста нейкі радок. Прыходзіць удалы, табе падабаецца яго рытм, падабаецца, як ён гучыць,
табе хочацца гэтую тэму неяк развіць. Ёсць у мяне пару вершыкаў абсалютна смешных, которых я не лічыла, што гэта вершы. Проста асацыятыўна нейкія словы я пачала выпісваць у стоўбік і зразумела, што яны між сабою неяк звязаны, яны звязваюцца паміж сабой, яны ўжо далей цягнуць за сабой нейкія іншыя асацыяцыі. І потым ты глядзіш ужо на гэтае слово як на такую кампазіцыю, канструкцыю. Для мяне вершы пісаць это спрабаваць злавіць нейкую, захаваць пачуцце, тое, што я вось нечакана, нейкае моцнае пачуццё, і проста я потым іду за мовай. Для мяне гэта, я не ведаю, эксперымент ці Гульня, можа быць? Можа быць гульня, можа быць выпрабаванне, але я вельмі ўдзячная за тое, што ў мяне потым атрымліваецца. Я сама потым не веру, што я што это напісалася. Часам хочацца нешта проста выказаць, пакінуць на паперы. Быў у мяне адзін верш, который увогуле, напэўна, з которага я больш часцей нават стала пісаць вершы, калі мне сказалі, што гэта верш. Таму што я пісала проста як такое, як сказаць, у дарогу пажаданне. Проста часам вот словы теж. Часам бывае так, што пішаш у Фейсбуку нейкі пост, хочаш напісаць думку, хочаш выказаць найбольш сцісла, і потым разумееш, што словы яны пачынаецца нейкая рытміка і вобразы. Для мяне вершы это такая максімальная спрэсаванасць сэнсаў у словах, тому што часам здаецца, што словы не патрэбныя. Часам такое адчуванне, што мне столькі думак, мне хочацца ўсё сказаць. Я адчуваю, што ад мяне ўжо ўсе стаміліся. Не. Потому что я яшчэ пераскокваю з думкі на думку, што я спрабавала над гэтым разважаць, ну што гэта такое са мной адбываецца, таму што калі там слухачы мяне наўрад ці ведаюць асабіста, я ўвогуле перакладчык, крышечку патлумачыць. 2 гады таму толькі скончыла Мінскі лінгвістычны універсітэт. І з якімі мовамі працуеце? У мяне англійская, французскую, польскую вучыла. Ну так, я на працы імі не вельмі карыстаюся. Праца у мяне такая самая будзённая. Я там на фірме, у аддзеле дзелавой перапіскі, я там перапісваюся, перакладаю лісты. А ўсё астатняе это такое, ну, выяўленне сябе, выражэнне сябе. Я не ведаю, што са мной будзе далей, і не люблю асабліва пра гэта задумвацца. Нейкія магчымасці ёсць, не ўпускаю. А паэзія гэта проста з'яўляліся нейкія вершы. З'яўляліся вось ужо з дзяцінства? Ну, вось у мяне гэты шытачак, я яго яшчэ, ну, калі я пачала перапісваць, недзе ў класе 8 я стала туды збіраць з розных шытачкаў ўсё, што ў мяне было. Ён такі не вельмі тоўсценькі гэты, я спачатку іх спрабавала нумараваць. Ну, тут штук 100, напэўна, будзе. Такія карацелькі, самыя розныя. Я ўвогуле такая кніжная дзяўчынка. Падабалася мне это чытаць, нешта самой спрабаваць пісаць. Нешта смешнае цяпер чытаеш, это не ўспрымаеш сур'ёзна. Быў момант у класе 8, калі вот я вясною так натхнілася, вясною стала пісаць пра гэты верш. Спачатку па-руску ў асноўным пісала, потым так вырашыла, што не буду па-беларуску. І цікавы момант, што калі я паступала ў універсітэт, я сама з Маладзечнай прыехала ў Мінск вучыцца, і тады ў мяне такі момант быў, калі я больш сур'ёзна стала ставіцца да рэлігіі ў сваім жыцці. Менавіта да рэлігіі, таму што я не магу сказаць, што я была там атэісткай дагэтуль. І я памятаю той момант, калі мне хацелася вось такой быць выдатніцай у рэлігійным жыцці, ўсё так дашчэнту быць такой благачасцівай. І мне тады перамкнула. Я спрабавала напісаць нейкі духоўны верш, от менавіта, ну, тое, што ў самым традыцыйным разуменні што-небудзь такое выказаць. І мяне перамкнула. Вот я зразумела, што мяне перамкнула, што я нічога не магу пісаць. І за гады вучобы ў універсітэце, ну, там 2-3 вершы толькі напісалася. Всё, што ў мяне там за апошні год я разы 3-4 выступала там на фэстах,
Это ўсе вершы, за которые мяне любяць і запрашаюць яшчэ, што для мяне вялікі сюрпрыз і такая неспадзянка. Гэтыя вершы яны ўсе з'явіліся за апошні год, паўтары. І калі, напэўна, вот ужо з'явілася, што сказаць, калі сапраўды ёсць нейкі вопыт, тым ліку духоўных перажыванняў, ну, зноў жа, мы казалі, што перажыванні не могуць быць недухоўнымі. І вось нейкі... Калі ёсць што сказаць, скажаш. Няма чаго сказаць, не кажаш. І мы ўжо дамаўляліся, што я буду нешта чытаць. Я падумала, што самы момант. Все ўжо стаміліся ад маёй балбатні. Паэтычная паўза. Ну так. Вось наконт няма чаго сказаць менавіта. Вот у мяне верш, з которых я пачынаю звычайна свае выступленні на людзях, таму што насамрэч вот у мяне ў самой я паэзію сама мало читаю, вот каюся. Я, может быть, уже перенасычена інфармацыя просто на дадзены момант, і мне падабаецца ўспрымаць жыццё самой. І вот у такія моманты няма чаго сказаць, бо ёсць салодкі чай. Няма чаго сказаць, бо сёння цёплы дзень. Няма чаго сказаць. Навокал шмат людзей, і кожны сам сабе. Няма чаго сказаць. Няма чаго сказаць. Фіранка ў вакне, акно ідзе пад знос. Прыгожае да слёз. Няма чаго сказаць. Няма чаго сказаць, і ногі не спыніць, і сэрца не суняць, і песню не стрымаць, і крылы не звязаць. І заўтра не відаць. Няма чаго сказаць. Няма чаго сказаць, бо можна памаўчаць і некага пачуць, і некага адчуць, і нешта зразумець, і зноў сябе прыняць, і зноў жыццё адкрыць, і зноў цябе абняць. І сонца за гару. Няма чаго сказаць, і я не гавару. Тут можна... Як вы ставіцеся да апладысментаў? Нормально? Некаторыя не любяць, кажется. Ну, зразумела, што верш спадабаўся. Можна чытаць далей. Можна. Не прагоняць. Добра. Яшчэ што пачытаеце? Ну так, напэўна. Ну вось, што датычыць смеласці некаторай у тэмах. Ну вось ёсць у мяне такі верш, у мяне Радыё Марыя, верш прысвечаны Дзеве Марыі, разважаннем пра тое, якой яна, што яна такая ж самая дзяўчынка, як усе, мы ў студыі, мы дзяўчынкі. Ну, я не буду каментаваць, напэўна. Няхай кожны для сябе зробіць вывады. Пра што гэта? Пра што, думала Марыя, калі ўбачыла першую кроў, і яе працяў першы цнатлівы боль. Ці плакала, што не пусцяць у святую святых? Ці малілася за тых ці іншых усіх, хто нячысты, самотны, адрынуты, уразлівы, сёння або назаўжды, як ты, як мы. Ляжыць, абхапіўшы ножкі на ложку дзяўчо, слабое, як немаўля, магутнае, як зямля. І не ведалі, гэта крыніца, суворы пяшчотны клубок, уток, што аднойчы вытчыцца ў вечнасць. І кожны месяц набліжаў да яе. Я вось мінулы раз пытала у Аксаны, як яна вызначае добрая паэзія ці не. Вось у мяне ёсць такой адзін крытэр, вось калі мурашкі бегаюць, так я разумею, што гэта паэзія добрая. То вось яны забегалі. Забегалі. Уже не апладысменты, уже мурашкі. Так, бачыце, у нас цэлы камплект рэакцыі. Яна, скажыце, вось, калі ласка, вы з рэлігійнай сям'і? Рэлігійна, а ў якім сэнсе? У якім сапраўды розны сэнс укладаюць, ну вось як яна праяўлялася ў вашай сям'і, ці праяўлялася ўвогуле, таму што... Ну, як стаўленне маіх бацькоў, так? Хутчэй так. Бацька ў мяне такіх шырокіх поглядаў на духоўнае жыццё. Ну, ён сказаў, што аднойчы прачытаў Евангелле, зразумеў, што вот, ён інструкцыю зразумеў, всё, яму хопіць. І, між іншым, я не магу сказаць, ну, хаця ён не практыкуючы хрысціянін,
але часам я ад яго чую выказванні, которые можна было б, не знаю, залатыя афарызмы упісаць. Так што ну, я б зноў жа тут не падзяляла строга там, што называць там духоўным, не духоўным. Мне здаецца, ён у сваю меру ён дастаткова духоўны чалавек у сваім успрыняцці паўнаты жыцця. Я яму вельмі ўдзячная за урокі, которые он мне даў у адносінах з людзьмі. Тут просто ўдзячнасць, мяне нема словаў. Маці і бабуля, яны менавіта ўводзілі мяне у царкву, царкоўнае жыццё. Ну як, не вельмі так я была заангажаваная, скажем так. Ну, пэўна, як большасць людзей ў нашай краіне, которые шануюць традыцыі, которые ходзяць на святы, там, свянцонка на Вялікдзень. Але часам нешта напэўна, у сваёй сям'і часам я іх здзіўляла, напэўна, сваімі схільнасцямі з дзяцінства. Я проста ўспомніла момант, калі я, пабыўшы ў царкве ў вёсцы, потым адкрыла нейкую кніжачку і стала гуляцца ў службу. Нешта там басіла. Можа, мне гады 4 ці 5 было. Рана навучылася чытаць, і все, што трапляла пад рукі, все чытала. Таму я аднолькава, мне здавалася, што аднолькава добры і дзедушка Ленін, і Ісус Христос. Мне такая была каша ў галаве. Але, ну да, у тыя гады, напэўна, такі падмурак быў закладзены, што я прачытала там дзіцячую Евангелие, дзіцячую там Біблію, там ведала падзеі Ветхага Завета. І ў сям'і заўсёды гэта шанавалася, паважалася, можа быць, не вельмі. Гэта было тое, што называецца у праваслаўнай рыторыцы, гэта там выцаркаўлёнасць, калі людзі там дасканала ведаюць календар і малітвы. Ну, малітву мяне вучыла бабуля, я памятаю. Памятаю яшчэ смешны такі выпадак. Крыху старэйшая была, ў школу хадзіла, і на канікулах я там хацела сябрам пагуляць на вуліцы. Ён кажа, не, я сёння не пайду. А чаму? Кажа, я вот сімвал веры вучу. І я так задумалася, села і вывучыла. Нічога. Так, можа быць, мне год 10 было. Ну і вось неяк так. У мяне доўгі час маё такое рэлігійнае жыццё абмяжоўвалася там споведзю, прычасцем, там добра, калі раз на год, і раніцай увечары вот все малітвы, што я ведала, я іх все чытала там па дарозе ў школу і перад сном. І я памятаю яшчэ такі момант, зусім маленькая была, ну цяжка сказаць колькі год, можа там 6-7, гуляю ў двары і раптам задумалася, а што калі Бога не існуе, а што калі я вот падумаю, што яго не існуе, а ён існуе. І потым уже цяпер праз шмат год даведалася, што гэта ну такі амаль класічная развага чалавека, і я не памятаю, каму прыпісваюць, можа быць нават Паскалю, што такі спосаб упэўніць атэіста, ну адзін з аргументаў, што вось калі вы не верыце ў Бога, а ён існуе, то вы шмат губляеце, а калі вы верыце, а яго нават і не існуе, вы нічога не губляеце. Мне такі падыход насамрэч не падабаецца. Мне здаецца, што гэта такая, ну, здрада, так, ну, я буду на ўсялякі выпадак верыць. Ты альбо верыш, альбо не верыш. Мне здаецца, што быць шчырым — это самае важнае, што мусіць быць у жыцці. Таму я шчыра паважаю людзей, которые вот кажуць, што ну, вот я там агностык, я атэіст, я вот не веру. Таму што это такая рэч, которую нельга навучыць, перадаць, і шмат ёсць такіх бацькоў, которые водзяць сваіх дзяцей у царкву от і до, там ругаюць іх за тое, што яны там не могуць паверыць у нейкія рэчы. Потым такія дзеці не сыходзяць з царквы. І, напэўна, я рада, што мне давалі такую свабоду і вольніцу, і там не прымушалі мяне, абсалютна не прымушалі. Вы не стаміліся яшчэ? Так я абяцала вам паўзы музычныя. Не, мы не стаміліся. Ім уже давно хочацца што-небудзь альбо паслухаць. А мы сёння замест спеваў у нас будуць вершы. Вось я вырашыла. Ось так. Так, да. Такі вот ход канём. Так, ну што ж тут такое у тэму пачытаць? Нават не ведаю.
Тито что-нибудь такое. А вот я вспомнила бабуль, и знала уже, как мне не только такое читали. То, что можно сказать, что такое духовное, а вот крыху пейзажа. Вечер холодный, зоры блискают, горький водар в осень близкая, спина дрыготкая, сад шапоча, брешуть собаки, сумно, пророча, реха тонкая, цеглою бьется, тваром на ветер, до неба сердцем. Запытаю тады пра мову у вас. Вось вы казалі, што пачыналі на рускай мове пісаць, так? І неяк само, так? Ці гэта быў нейкі ўсё ж такі свядомы выбар, і вось як ці пішуцца вам вершы на рускай мове цяпер? Ну вось увогуле это цікавае пытанне пра мову, таму што в прынцыпе па-руску, збольшага па-руску я гаварыла да курса другога пакуль да універсітэта. У мяне пастаянна было такое жаданне вот возьму і перайду на беларускую. Але пакуль у школе вучышся, это пакуль такі асяродак, это цяжкі момант перайсці, што ты дагэтуль гаварыў з людзьмі па-руску, а тут пастаянна будзеш па-беларуску. У універсітэце таксама здавалася, што гэта будзе цяжка, але потым ёсць такое кіно «Таварыства мёртвых паэтаў». Я паглядзела, як там герой становіцца на парту, я подумала, вось я стану на парту, загавару па-беларуску. Але дагэтуль, і для чаго яшчэ, мне яшчэ такі быў аргумент, што я ўсё чакаю, калі будзе беларускамоўны чалавек, з якім можна гаварыць па-беларуску, а трэба ствараць гэты прэцэдэнт самому, каб з табой маглі пагутарыць, з табой адчувалі сябе вольна. Але дагэтуль, каб захаваць мову, тому што без практыкі мова губляецца, што замежнае, што, як мы бачым, родныя. Я дзённік вяла па-беларуску, і ува мне гэта было. Я заўсёды на уроках гісторыі вельмі абуралася, калі мы праходзілі паўстанне, яшчэ некаторыя рэчы такія крыўдныя для нашай гісторыі, для нашай культуры. І сама на сябе крыўдавала, што я не магу гаварыць па-руску. І калі вось праходзіш нейкія вершы па рускай літаратуры, натуральна, нейкія вершы атрымліваюцца па-руску і падобныя на гэтых паэтаў, а потым нейкі момант думаеш, не, трэба паспрабаваць па-беларуску пісаць, таму што я ж беларуска. Але зноў жа я не лічу гэта такім вельмі прынцыповым пытаннем, што беларус мусіць пісаць толькі па-беларуску. Гэта ўжо калі ты валодаеш нейкай мовай, табе хочацца і яе выпрабаваць і паспрабаваць на ёй выказаць нейкія думкі. І калі гаворыш па-беларуску, думаеш па-беларуску, калі гаворыш па-руску, думаеш па-руску. Ёсць у мяне вершык і на рускай мове. І яго немагчыма перакласці. Я перакладчык, я разумею, што яго перакласці немагчыма. Бо ён пабудаваны на гульне словаў. А пры тым, што вось у мяне сяброўка ёсць такая Маша Бадзей, цудоўная паэтка, нашмат лепшая за мяне, которая нашмат больш такая пладавітая ў гэтым плане. І я потым яе знайшла верш на беларускай мове, таксама пабудаваны на гульні словаў вакол, але ўжо ў беларускай мове. І я зразумела, што да, няхай будзе у кожнай мове свая гульня, свая тэматыка. Напэўна, зачитаю. Я по тебе скучаю, как по раю, или по раю только и скучаю. Идя по краю, умираю. Тебе, себе я наливаю чаю и воскресенье. Чаю. Вы не бачыце, а мне тут у вушы хлопцы шэпчуць, што там каментары, пакуль пытанняў ніякіх у нашых слухачоў няма, але вось Макар камплімент, што цудоўная тэма і цудоўныя дзяўчыны, так што вось нас слухаюць дзяўчаты. Дзякуй слухачам. Тады так, вось у мяне пакуль нарадзілася ажно 2 пытання. Першае, так, я паглядаю на час, яшчэ ёсць так. Першае вось пра ваши адносіны з паэзіяй у школе, которую выкладаюць. Як вы лічыце, ці ўвогуле яна патрэбна?
вершы, вось і для чаго? І як вы ахарактарызавалі свае стасункі менавіта? У прынцыпе, у школе як выкладаюцца Так, вершы? літаратура, вось, руская літаратура, беларуская, як... Просто вось цікава мне той раз ізноў ж такі ўзгадаю нашага госця, ён сказаў, што такое назіранне, што беларуская, вось, напрыклад, паэзія і літаратура, на яго погляд, вельмі беларусацэнтрычная, напрыклад. А ён бы хацеў, чтобы яна была больш шырокая, такая, ведаеце? Вот я вырашыла збіраць такія назіранні. Так, это такое пытанне, связанное там со школьной адукацыяй. Я то ўжо школу закончыў уже 7 год таму, я ведаю, што там праграма мянялася за гэты час там яшчэ некалькі разоў. В гэтым плане я вось сачу за допісамі ў Фейсбуку Ганны Северынец, хотя яна вот выкладчыца рускай мовы літаратуры, але тым не менш на крышечку узгадвае і пра ну, наша даследчыца, як мы ведаем. І я вельмі вот удзячная тое, што я даведваюся пра такіх даследчыкаў пра літаратуру нашу міжваенную савецкую, нерастраляную паэзію. І прыгадваючы свае такія школьныя стасункі, ну так, што, в прынцыпе, тут пытанне ў тым, наколькі правільна такое дзяленне на рускую літаратуру і беларускую літаратуру ў школе. Правільней было б, хаця мы і жывём у рускамоўнай стыхіі збольшага, і нам ад гэтага нікуды не дзецца. Это тут як тое ж пытанне там у Ірландыі, напрыклад, напэўна, у паўночнай Ірландыі таксама, там, напэўна, пра ангельскую мову і пра ірландскую. У нас, напэўна, все-таки, як мы незалежная краіна, там, а не частка аб'яднанага каралеўства, думаю, што было б варта мець сусветную літаратуру, курс сусветнай літаратуры, і ў тым ліку а ўсё роўна яна будзе рускай проста таму, што пераклады будуць там рускай ці беларускай. Тут ужо, напэўна, трэба было б пароўну ўключыць гэтыя пераклады. І як мы ведаем, цяпер ёсць цудоўная серыя паэты свету, калі не памыляюся, выходзіць, і тут такі вельмі добры наробак на будучыню, каб такі курс сапраўды з'явіўся. І існуюць такія падручнікі, складзеныя тым жа Лявонам Башчэўскім, укладзеныя там для студэнтаў, але чаму б такое і ў школах не ўвесці? І вось стасункі мае з паэзіяй, якія былі. Паважаю рускую літаратуру, не магу нічога сказаць пра яе благога, і я думаю, што все мы любім і Маяковскага, і Пушкіна, таго ж святкавалі 220 год. Але што датычыцца беларускай літаратуры, мала 20-го стагоддзя не толькі паэзіі, але і прозы, мала сучаснай беларускай літаратуры ўжо прайшло ўжо 30 год таму ад падзей курапацкіх, ад падзей перабудовачных, ад таго, як з'явілася такое таварыства, як тутэйшае, як з'явілася шмат цікавых суполак, і ўсё гэта у маім выпадку ўсё гэта мы праходзілі галопам па Еўропам, альбо проста гэта давалася як дамашняе заданне, тому калі у вас ёсць жаданне, то пачытайце. Зразумела, што ніхто гэтага не чытаў. Але пра нерастраляных паэтаў, Владзімір Дубоўка сапраўды быў нерастраляны, але менавіта ў школе мы яго праходзілі, яго творчасць, і гэтыя пальцы жоўтых кляновых лістом кнуцца восень, схапіць за шыю. І перад гісторыяй таго, што гэта было ў час рэпрэсій, быў напісаны верш. Я добра памятаю, як мяне гэта ўразіла. Так што мне здаецца, што трэба больш уводзіць паэзіі нашай такой мадэрновай, незвычайнай, каб бачылі, што ў нас сапраўды не толькі я мужик-беларус, што там цёмны сам белы вуз, я ўжо не памятаю. Сапраўды, каб у нас наша літаратура была не толькі там Колас, Купала, Богданович, яшчэ нічога. Дзякуй Богу, што мы яго шануем і все ведаем. Ужо нейкае такое разнообразие, гарадская паэзія ёсць.
Яна, ви прийшли не тільки з шиточком поезії, але ще з музичним інструментом, так? Ну, так, мне сказали захотеть. Сказали взяти. Я взяла. Але ж не акордеон і ні. Ну, Амаль акордеон. Ну, до речі, так, це фірми, які не роблять акордеони, не роблять і гармоніки. Я не ведаю, наколькі гэта зручна, наколькі гэта нармалёва. Ну, Я запытаю, гэта звязана, ну, вось ёсць нейкая песня на вашай вершы ці не? вот, добрае пытанне. З гармонікам гэта ніяк не звязана. Не звязана, так? Але смешна, што песню я вось якраз месяц таму мне атрымалася прыдумаць, сачыніць нечакана для сябе. Вось я казала, што мне на доўгі час пераклініла было з вершамі, я іх не пісала, калі паступіла ў Мінск, але тады, калі мне вельмі сумавала па бацьках, потому што пераехала, і я напісала верш, прысвечаны бацькам. І ён такі вельмі ў такім простым, такім традыцыйным, не люблю слова народнае, но і нешта такое ёсць, не вельмі прыемна, ну, нешта на фальклор падобнае. І мне казалі, што яно гучыць неяк прыкладна, як песня, як спеў. І я думаю, ну, можа быць, нехта некалі возьме і пакладзе на музыку. А тут паспрабавала сама. Ну, так, нешта чула, слухала. Думаю, возьму нейкую вядомую песню, крышачку яе змяню. Вот, а потым спявала, і ніхто, в прынцыпе, асабліва і не пазнаў, што гэта пераробка меладычная. Вот, ну, кажуць, нот 7. Нічога прынцыпова новага тут зрабіць нельга. Вот, таму, в прынцыпе, магу і праспяваць. Хаця я, конечно, не спявачка ні разу. Як і не паэтка. Ну так, як і не паэтка. Вот справядліва. Ой. Я вельмі саромеюся, я адчуваю, што я гавару шмат. Не, ну просто я пасля тады вас характарызавала так. Яна Ладыка, не паэтка, не спявачка. Яшчэ шмат не. Ой, так. Песня. Ой, вы наши детки, ой, вы наши краски, нам зрабіце ласку, не расціце кветкі, не ляціце з хаты з роднага гняздечка, птушачкі, каму ж нам тапіць будзе печку? Для каго ж нам яскі гараць і сеяць, і ўставаць раненька, рыхтаваць і снедаць? Мы ж вас не кідаем, горка, не бядуйце, мы папрыязджаем, толькі засумуеце, нам сядзець на карку будзе ўжо ганебна, хіба ж і самім вам жыць і не патрэбна. Ну, нашто вам родныя клопаты старыя, хопіць вам на долю, іх знойдуцца другія. Колькі перажылі, столькі перажыць ма, об одной мы толькі ласцы вас прасіць ма. Ой, не трэба мамку, ой, не трэба татку, не старэйце, любкі, шэрыя голубкі. Яна, вам придется прымаць комплименты толькі ад мяне, вось мне ў вушу там гавораць, но вы то не чуеце, так што кажуць
пригоже. Паверце, так? Ну, веру на слово. Так. Ну, але я так і не пазнала матыў. Насамрэч пачыналася ўсё, чаму ж мне не пець. Так? Чам, ой, Ну, трошки Ой, ви так, наші ось як дзівчатки. сказали, тады падобна. А так ось я не уловіла. ну вось, А я добра народная, маскіравалася. Але з гармонікам не звязана, вы сказали, так? Не. Гэта просто... А што гэта? Гэта хобі, гэта яшчэ адно? Гэта я нечакана для сябе. Ну, як я кажу, што піяніна цягаць з сабой цяжка. Таму я вырашыла абмежавацца гармонікам пакуль што. Нет, мяне таксама яшчэ адзін такі жарт пра сябе любімую, што мяне ёсць здольнасці да малявання, але маці не аддала ў мастацкую школу, таму што сама мастачка. І ў мяне былі здольнасці да музыкі, але бацька не даў музычную школу, таму што сам вучыўся. І яму гэта ўжо па горла. Ну, то бок мне заўсёды давалі в дзяцінстве поўную вольніцу, свабоду, там не кантралявалі ні ў школе, якія ў мяне былі адзнакі, і мне было крыўдна, што мне там я там уже сама сабой спаборнічала, каб у мяне там было менш дзявятак, больш дзясятак. А бацькам это было ну так, даюць дзённік і там за апошнія паўгады паставіць подпісы, ну добра. Выканалі бацькоўскі доўг. І так мяне ў музыку і ў мастацтва не аддавалі, я нешта сама сабе малявала, сама сабе вот стаяў дома сінтэзатар, нешта на ім спрабавала там адной рукой граць, але ну хацелася, каб ужо неяк з музыкай жыць весялей. І музыка гэта таксама такая вельмі важная частка жыцця. Я не ведаю, з чым параўнаць музыку. Я спрабавала разважаць на гэтую тэму, што гэта такое, это такая ж стыхія, напэўна, як мова, нешта абсалютна ну такое ўжо боскае. Я не магу сказаць. Всё на свеце боскае, але музыка гэта такое маё адкрыццё апошняго году, напэўна. Калі вось я спрабую спяваць, я крышачку хадзіла там на фальклорныя спевы, і вось адчуваеш, калі ты ўваходзіш у гэтую стыхію, спрабуеш граць нешта на гармоніку, вот, услухоўвацца ў гэтыя гукі. Можа быць, это звязана з тым, што я сама па сабе такі інтраверт, ўсё сваё свядомае жыццё была і больш там была ў кніжках, а цяпер мне наадварот, мне вельмі цяжка чытаць, мне больш хочацца ўпітваць все астатнія всімі астатнімі сваімі там органамі пачуццяў. У нас уже просто зусім няма часу, так, там так, ужо... ну, цудоўна. Але я думаю, што калі мы скончым на музычнай ноце, гэта будзе просто клас. Скончым? Так, ну... Вершы, спевы і музыка, ось просто. Ну, напэўна. Ну, тут прыгадвалі Богданович. Вот у меня есть 2 хиты, которые я только месяц играю. У меня есть только 2 мелодии, которые я удачно играю. Относно удачно. Так, ну, поиграем на... У меня есть новый гармоника. Это такие октауны старые. Нас специалисты кажут, что он такие уже раздзяўбаны абсолютно, але мне падабаецца. Мне здаецца, он гучыць багата и так аўтэнтычна. Вот, и сам он нейкі такі амаль трофейны. Так. Ну, я перапрашаю адразу, што это все будзе, напэўна, міма нот, але збольшага, напэўна, правільна. Дякую вам, Яна. Вось так, такі бывае сюрпрыз. Чакаеш у госці аднаго паэта, а прыходзі яшчэ. Па-першае, і не паэт, так, і крышачку і музыка, і крышачку кампазітар, так? Зусім крышачку. Так, дзякуем вялікі тады.
Вам дякую. Няма Што ўжо прынялі. часу, каб больш яшчэ што гаварыць. Так што будзем развітвацца з вами, паважаныя радыёслухачы, былі з намі ў студыі. А, дарэчы, вот як вам больш падабаецца, паэтка ці паэтэса? Вось мы сёння спрачаліся з раніцы, як гэта ўсё сказаць? Ну, паэтка... Ці Ну, паэт? паэтка гэта як цётка. Так. Таму мы не трошачкі так затрымаліся. Паэтэса? Так? Не, таму паэтка, таму паэтка. Паэтка ўсё ж Ну, такі менавіта, як так? цётка, як Лаіза Пашкевіч. Ах, як це? Тады паэтка, Яна Ўладыка. Гутарыла з намі. Всяго вам добрага. Пахвалёны Езус Христос. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.